Добрый вечер, поважанное господарство. Меня звать Зміцер Мицкевич. Вы глядите программу без аккредитации. Сегодня, як звычайно, мы постараемся подвести вынікі тыдня и обмерковать наибольш цікавые темы, якія были на парадку дня. І гэтымі тэмамі стануць драконаўскі прысуд для нашых калег за тое, што яны проста казалі праўду, амаль 100 вобшукаў у журналістаў і праваабаронцаў па ўсёй краіне, ціск на малы і сярэдні бізнес, ціск на рэлігійныя арганізацыі і, канешне ж, калапс дзяржаўнай сістэмы Беларусі. І сёння мы будзем гэтай тэмы абмяркоўваць разам з маімі калегамі, журналісткай Белсату Аленай Дубовік. Добрый вечар. Привет. Старшынёй арганізацыі прадпрымальнікаў «Перспектыва» Анатолем Шумченко. Добрый вечер. І семінарыстам і блогерам Змітром Хведаруком. Вітаю. Пачнем давайте з самага горшага, з негатыву. 2 гады для Каці Андрэевай і Дашы Шульцовай. Мне здаецца, гэта проста прыгавор ўсёй беларускай журналістыцы. Гэта паказанне таго, што сёння казаць праўду непрымальна ў лукашысцкай Беларусі. Гэта ніколі не было прымальна для гэтага рэжыму, таму што мы ўжо бачылі, на што ён можа пайсці дзеля таго, каб прымусіць людзей замаўчаць яшчэ на пачатку 2000-х гадоў. І важна падкрэсліць то, што гэты прысуд вынесены менавіта за стрым, за наўпроставы эфір, за паказанне таго, што адбываецца тут і цяпер. Бо закрыццё наўпроставых трансляцый з месцаў падзей – гэта якраз такі тая задача, якую рэжым ставіў перад сабой яшчэ даўно, яшчэ нават да выбараў. Бо калі вы помніце, быў такі міністр ўнутраных спраў Караеў, які сказаў вось такую рэч. Яны ўжо дзейнічаюць цалкам свядома не ў мэтах пікета, а разумеюць выдатна, што вынайшлі дэманструюць новую форму масавага мерапрыемства. Толькі гэта не ранейшы натоўп, а доўгі ланцужок. Але сутнасць ад гэтага не змянілася. Яны кіруюцца праз тэлеграм-каналы і праз стрым Радыё Свабода. То бок ужо тады было зразумела, што гэтыя гобліны будуць паляваць на журналістаў і якім чынам яны будуць разглядаць іх справы. І вось цяпер мы да гэтага дайшлі. Алена, які ў цябе адчуванні ад гэтага працэсу, ад яго выніку і ўвогуле? Што яны хацелі всім гэтым нам с тобой сказаць в першую чаргу? О том, что их посадят, я именно ограничат им свободу, лишат их свободы, я поняла в январе. И уже в январе мы обсуждали с коллегами, и там в журналистском кругу с другими журналистами это. Но никто как-то вот не верилось, но было ощущение, что лишат свободы именно для того, чтобы запугать всех журналистов, которые планируют весной работать, если, конечно, какие-то весенние акции будут. Ну, то есть это такой своеобразный акт устрашения. Девочки принесены, как мне кажется, в сакральную жертву. Не может быть ничего... Ну, то есть вот их фотографии, они молодые, им 23-27, молодые красивые девушки. И как бы вся вот эта система правоохранительная, судебная и какая там еще система, которая должна нас защищать, она нам просто через этот судебный процесс показала, мы сделали с ними, что захотели, поэтому ничего не мешает сделать и с вами. Ну, то есть это для меня акт устрашения. Как я себя чувствую после этого приговора? Мне вчера было страшно, я не буду скрывать. Действительно было очень страшно. И я подумала, что, в принципе, наверное, всех журналистов активных, которые будут продолжать работать в Беларуси, будут продолжать работать на акциях, а мы не можем не работать. Мы не можем не работать на акциях, если они будут проходить. Ну, журналистика как бы обязывает показывать правдивую информацию, собирать эту информацию. В общем, мне кажется, что, наверное, у нас сакральная жертва не последняя. Катя и Даша — это только начало. У меня есть такое ощущение. Ты сказала про страх, але я заўжды падкрэсліваю. Смелы — гэта не той, хто не баіцца. Гэта той, хто працягвае рабіць тое, што ён мусіць, нават калі ён баіцца. І вось мяне шмат пыталіся пра гэтыя акты ўстрашэння, пра гэтыя рэчы. І, як ты правільна заўважыла, яны ў гэтай сітуацыі не працуюць.
Таму што мы разумеем, што мы мусім працягваць рабіць тое, што трэба. Тое, што мы мусім. Ведаешь, тут, знаешь, тут у всех, наверное, по-разному срабатывает. У меня, я понимаю, что если они настолько за нас взялись, если они настолько пытаются нас задушить, то, в принципе, то, что мы делаем, наверное, имеет какую-то ценность, раз нам так пытаются закрыть рты. И нужно продолжать это делать, да. Да, вось дзіўна, я падзелюся сваімі маленькімі назіраннямі, калі можна, у працяг тэмы. Цікава, што адразу пасля прысуда практычна Міністэрства ўнутраных спраў у Менску зрабіла заяву аб тым, што ўсе маршы, якія зараз праходзяць у Мінску, якія посцяць тэлеграм-каналы, гэта неправда, фейк, монтаж альбо перапосты проста нейкіх старых падзей, што зараз нічога не адбываецца. Я згодны, што вось гэтыя падзеі відавочна хацяць падрыхтаваць глебу для таго, каб проста спыніць інфармацыйны поток, які будзе адбывацца, магчыма, увесну альбо гэтым летам, калі гэта будзе адбывацца. І насамрэч, вось я згоден, што гэта вельмі страшна выглядае, нават для абывацеля, нават не для журналіста, для чалавека, хто проста посціць нешта свой блог альбо Facebook, в Instagram ці вядзе тэлеграм-канал, і ты адчуваеш сябе проста ў казцы Андерсона, дзе ты бачыш голую ўладу, якая ганарова ідзе па горадзе і вельмі баіцца, каб вось жанчына, напрыклад, журналіст, альбо яшчэ хтосьці крыкнуў, што кароль-то не апрануты. Ён проста робіць выгляд. Вось. Ну і вось гэты кароль, відаць, робіць все, што ёсць у яго ўладзе, каб ніхто не крыкнуў з натоўпа гэта, і, адпаведна, сённяшняй мовай не напісаў гэта нідзе, не выкінуў в интернет на агляд сотен тысяч людей. Но самое интересное в этой всей ситуации то, что пытаться ограничить информационный поток в 2021 году, когда у каждого там свой мобильный телефон, и очень многое информация, которую получаем мы, ну вот Белсат, она же идет даже не от наших журналистов, она идет от зрителей. Акции, какие-то движухи, какие-то вот эти марши дворовые. Это же не журналисты все снимают, это снимают именно зрители, именно люди. И этот поток информации, он просто огромен. И закрыть рот, ну, я не представляю, как это сделать. А мне здаецца, тут надзея не толькі на спыненне інфармацыйнай плыні. Гэта стандартная тактыка любой тэрарыстычнай арганізацыі, якой, канешне, з'яўляецца лукашысцкі рэжым, взять закладнікаў, а пасля весці перамовы пра нейкі там выкуп за іх і гэтак далей. Ну, класіка жанра. Яны гэта робяць ужо на працягу колькіх гадоў. Гэта пастаянна рабілася. И теперь... Вспоминаю, что я вчера читала, я периодически, признаюсь, в Крамоле, читаю канал нашего журналиста Озаренка, вот, и вчера после приговора над девочками он написал там очень такой пространный пост, и в конце поста было о том, что польские власти высказались и потребовали свободу Кати и Даши, и он сказал: обменяем на Путилу и на кого-то еще. И вот ты сейчас мне это говоришь, и, может быть, в твоих словах действительно есть какая-то доля правды. Не, ну, гэты пустадонак, конечно, нават не заподозрыў, як ён сліў і проста ўсім патлумачыў тактыку сваіх гаспадароў. Што яны, в прынцыпе, вось такога стаўлення і чакаюць. Ну, толькі зноў жа, я не думаю, што іх цікавіць там Пуціла з Пратасевічам, умоўна кажучы, іх хутчэй цікавяць нейкія эканамічныя плюшкі і нейкая, як яны гэта называюць, нармалізацыя стасункаў. Каб стары разведчык Макей зноў стаў рукапаціскальным в еўрапейскіх сталіцах, і каб ягонае трызненне і вось гэтую всю лухту пра нейкі там нейтралітэт, пра нейкае там донарства стабільнасці і іншую лухту, просто каб людзі слухалі і ківалі галавой. Мне у Анатолія хочацца запытацца, наколькі ўвогуле на вашае меркаванне вось гэта тактыка гандлю з Европай можа даць нейкія плады для дзеючага рэжыму. Наколькі вось пасля всего гэтага і пасля всей гэтай жэсці у іх можа атрымацца весці нейкую там размову, і ці могуць яны зноў стаць рукапаціскальнымі? Ну, изначально спецслужбы и вообще власти в целом, они ставят целью превентивно реагировать. Это их стихия.
они очень себя хорошо чувствуют в этой ситуации. Их задача превентивно показать, чтобы никто никуда не лез, что за это будет очень серьезное покарание. И то, что девчонок осудила, это из этой же, как говорится, оперы. И, к сожалению, те, кто будет дальше идти на их место, будет ожидать та же участь. Но они об этом явно и не скрывают, по большому счету. И таким образом будет происходить зачистка информационного поля среди профессиональной журналистики, независимой, свободной, коим является там телеканал «Белсат» и ряд других средств массовой информации. Что касается торгов так называемых, да, действительно, сегодня и журналисты, и политики, и обычные люди, которых сегодня считают, и это правильно, политическими заключенными, они, естественно, в будущем, исходя из нашей истории, отношений с Европейским Союзом и Соединенными Штатами Америки, в будущем они, естественно, становятся предметом переговоров, ну а если говорить нашим обычным языком, обывательским, предметом торга. Да? То есть таким образом повышаются ставки, закручиваются гайки, ну а потом европейцам говорят, ну вы же гуманисты, ну если вы гуманисты, давайте говорить о том, чтобы каким-то образом налаживать отношения. А налаживать отношения без освобождения политических заключенных невозможно. И здесь, как говорится, уже заинтересованность якобы должна быть со стороны Европейского Союза и США с тем, чтобы начать переговорный процесс в этом направлении. Вот для чего это делается. Но, честно говоря, пока конца и края не видно этим репрессиям, потому что ситуация очень далека до стабильности и вообще понимания сторон на Западе и у нас, как вообще из нее выходить. Мяне ў гэтай всёй гісторыі цікавіць яшчэ вось якая рэч. Давайте паглядзім на ўзрост тых ребят, якія спрычыніліся да адпраўкі нашых калег за рэшотку. 23 годзікі, 31 годзік, колькі там гэтым следачкам. І ты просто разумееш, што гэтым людзям в гэтай краіне яшчэ пэўна жыць, што б тут не адбывалася. І тут выказалі вельмі добрую думку, што іх старэйшыя начальнікі вельмі грамотна спісаліся з гэтых працэсаў, каб не свяціцца, каб пасля ў выпадку чаго сказаць, а я што? Это ж не я, гэта он, глядзіце. Это вось гэтыя малыя накуралесілі. Мне проста вельмі цікава, гэта іх в школе чмырылі. Ці, я не ведаю, но вось адкуль гэтае жаданне так выслужыцца, нават маючы адукацыю і разумеючы, што ты ідзеш на злачынства, то што адказваць табе за яго прыйдзецца ў любым выпадку. Вот, Алена, як ты думаешь, што гэта? Вось што мусіць быць у людзей в галаве? Я могу табе расказаць вельмі яркі прыклад. Апынулася, што адзін з суддзей, які зараз выносіць палітычна матываваныя прысуды, ён сын знаёмых маёй сям'і. И у маці яго запыталі, как он себя чувствует, вот что он делает, он же дает там по 15 суток, и при этом он дает такие достаточно серьезные сроки. И его мать ответила, а он чувствует себя хорошо, он сейчас делает карьеру, сейчас хорошее время делать карьеру. Поэтому, когда ты у меня запытываешь, что у их у голове я узгадываю вось гэты адказ, и мне падаецца, что яны упэўненыя, что з імі ўсё будзе добра. Яны упэўненыя, што гэтая ўлада пратрымаецца, што яны зробяць сабе кар'еру. Як бы там ні было, але суддзя, якая вынесла прысуд Каці і Дашы, яна зараз адчувае сябе значна лепш, чым Каця і Даша. І яны паехалі на 2 гады. А суддзя што? Ніхто... Ты бачыў, які яе твар, напрыклад? Хто яна ўвогуле такая? Ну, карацей, дзеўка будзе працягваць гэта ўсё рабіць, і мне падаецца, яна сябе добра адчувае. Калі
мы кажем про то, что у іх там нейкія мукі совести и еще что-нибудь. Я всегда отвечаю, что не надо других людей мерить своими принципами и своими убеждениями. На них это не распространяется. Если ты считаешь, что это зло, то не обязательно, что другой человек тоже будет считать это злом. Я очень хочу это сказать, что когда я пришла на Белсат из другого СМИ, у меня был огромный шок, вот серьезно, от того, как к нам ставятся другие журналисты в Беларуси. И когда нас штрафуют, когда нас задерживают, никто не поднимает никакой паники, потому что мы же Белсат, мы же работаем без аккредитации, то есть мы фактически реально воспринимались обществом и журналистским сообществом, это мое личное мнение. Мы воспринимались всегда как какие-то нарушители, за нас не надо было бороться. Поэтому судья, которая вынесла, прокурор, вот эта 23-летняя девочка, мне кажется, они даже, наверное, считают, что они все сделали правильно. Потому что мы же Белсат, мы без аккредитации, мы совсем никакие не журналисты, и тут еще, понимаешь, и протестами мы руководим. Так что я думаю, никаких мук совести, никаких там внутренних страданий этих всех высоких у них нет. Они уверены, что они делают правильно. И я более того еще считаю, что это такой тип людей, знаешь, хамелеоны, приспособленцы. Если вдруг система изменится, но она, конечно же, изменится, то они подстроятся и под новое, и они не понесут никакого наказания. Каб далёка не адыходзіць ад тэмы гэтай дзічы, якая адбываецца ў краіне, адразу ж узгадаем пра вобшукі у нашых журналістаў і праваабаронцаў. Амаль 100 вобшукаў прайшло у журналістаў і праваабаронцаў у нашай краіне. Мэтай гэтага мерапрыемства гэтак званыя праваахоўнікі называюць спробы спыніць каналы фінансавання пратэстнай актыўнасці, так бы мовіць. Наколькі жорсткіх пакаранняў і жорсткага стаўлення мы можам чакаць цяпер да гэтых людзей, якія могуць быць, канешне, і будуць відавочна прызнаныя палітычнымі вязнямі ў выпадку адпраўкі іх за краты. І ўвогуле, ці гэта з'яўляецца зачысткай грамадзянскай супольнасці? Ці сапраўды гэта жаданне ўладаў выпаліць нават гэтую сферу і зноў жа паспрабаваць яе манапалізаваць? Таму што такія спробы і вось сігналы гэтага ўжо былі. Зміцер, як думаеш? Да, добрае пытанне вельмі. Насамрэч, калі б мы сёння знаходзіліся ў сітуацыі 2010 года, я бы, безумоўна, пагадзіўся, што вось ператрусы, вобшукі, беспрэцэдэнтныя відэо, дзе абвінавачваюць людзей у тым, што іх знаходзілі нібыта падобны да пісталета прадмет, альбо у 80 чалавек у Беларусі знайшлі 80 тысяч даляраў, што гаворыць аб тым, што, відаць, беларусу ўвогуле цяпер незаконна мець грошы, кватэру, дыхаць і гэтак далей. Я бы пагадзіўся. Но ў рэаліях, якія пачаліся ў 2020 годзе, відавочна, што намеры ўлады да канца незразумелыя. Нагадвае, гэтая акцыя, ведаеце, канфлікт двух людзей, якія дрэнна разумеюць адзін аднаго, і адзін з іх ад проста бездапаможнасці пачынае крычаць, тварыць трэш, дзіч, як ты казаў, і кідацца прадметамі ў другую асобу. Вось, такім чынам, жадаючы звярнуць на сябе ўвагу і падкрэсліць тое, што ён нібыта кантралюе падзеі, якія адбываюцца ў перамовах альбо ў размове. Слушайте, здесь все понятно абсолютно. Абсолютно понятно, что происходит. Очень нужно хорошо знать эту систему. Конечно, она может преподносить некие сюрпризы, инновации, да, потому что, понятно, что она развивается, не стоит на месте, вот, как, в общем-то, и их оппоненты. Какая главная задача и цель властей? И они об этом говорили. Подавить любую активность, да, и сделать это в кратчайшие сроки, правильно, как вы говорили, зачистить все, что может двигаться, и таким образом они считают, что решат эту проблему. Что имеется в виду под словом «подавить» любую активность? Смотрите, что сначала было сделано. Это, знаете, такая вот цепочка целая. Сначала была подавлена улица, да, зачищена, то есть были брошены все силы на то, чтобы подавить уличную активность.
мы это видели, да, бусики, активизация, полный карт-бланш и так далее и тому подобное. Это был первый период, как говорится. Когда они подавили уличную активность высокую, да, как они это считают, это я так условно говорю, после этого они взялись дальше идти. Кто помогает, кто стимулирует на это? Ну, давайте посмотрим, кто освещает. СМИ. Ага. Знаете, это вот как это называется, табличка такая, да, там улица, и от нее начинают идти всякие там стрелочки. Кто дальше идет? Дальше идет СМИ. Ну, СМИ имеет причастность к этому? Конечно, имеет. Ну, значит так, давайте будем работать по СМИ. Так, вот ты там, Иванов, там, Петров, работаешь по СМИ, значит, твоя задача сделать так, чтобы их голос практически был не слышен. Кто дальше идет? Ага, дальше идут правозащитные организации, которые оказывают поддержку тем, кто может подать свой голос. Значит, а ты там работаешь по правозащитникам, чтобы они не могли работать. Почему? Потому что, ну, когда человек понимает, что ему будет оказана поддержка, естественно, он чувствуют себя увереннее. Естественно, работают по правозащитникам. Дальше, ну и так далее и тому подобное. Никто не может сказать, где вот эта табличка с направлениями, да, где она закончится, где эта пирамида будет иметь основание. Потому что, ну, ее можно при желании, да, вот при желании, ее можно продолжать бесконечно. И мне кажется, что это из той оперы, когда они будут повышать ставки до тех пор, пока, как они считают, не начнутся переговоры с Европейским Союзом и США по выходу из кризиса. Они могут сказать, что альтернативы диалогу нету, давайте перевести диалог, давайте что-то делать. Там найдутся в Европе гуманисты, лоббисты и так далее и тому подобное. Вот к чему это все может привести и чем это может закончиться. Но сколько это продлится и степень репрессий сегодня утверждать, что вот они окончены вот на этом этапе или на этом, нельзя. Завтра могут прийти действительно к любому человеку, кто имеет альтернативную точку зрения, отличную от властей. И это действительно так. Притым прыйсці могуць не просто так, а з балгарачкай і выпіліць дзверы. І вось тут я адразу у Змітра і хачу запытацца, як ставіцца вось да гэтай дзічы. Тут на монтажы з'яўляецца цудоўны фотаздымачак, як выпіліваюць дзверы ў царкве «Новае жыццё» балгарачкай. Такія гобліны. І я хачу запытаць, гэта што? То гэта просто прям, я не ведаю, ну, чарговая карцінка з 37-го году нейкая. Як да гэтага ставіцца і як ты сябе адчуваў вось у гэты самы момант? Да, Змейцер, добрая паралель з 37-м годам і ўвогуле з 30-мі гадамі. Па-першае, нам варта адзначыць, што вось гэты стан канфлікта дзяржаўных структур і ўвогуле, я бы сказал, хрысціянскай царквы ў Беларусі знаходзіўся ў такім халодным стане. Напэўна, чалавеку, які не цікавіцца рэлігійнай сферай, і нават не тое, што не з'яўляецца хрысціянінам, а далёк ад адносінаў дзяржавы і царквы ў Беларусі, невядома, што да гэтага часу ў Беларусі дзейнічае адмысловы орган, які рэгулюе адносіны дзяржавы і царквы. Што цікава, гэты орган мае вот старую савецкую традыцыю і выйшаў прям як самастойная адзінка з аднаго з аддзелаў камітэта дзяржаўнай бяспекі. Мусіў адказваць за рэгуляванне адносінаў савецкай атэістычнай ваяўнічай дзяржавы і царквы. В тых маленьких проявлениях в Советском Союзе, где она была трошки зарегистрована, и там, где она находилась в глубоким, серьезным, таким президентским подполье. Гэты камітэт застаўся, ён до гэтага часу дзейнічае. Дзякуючы гэтаму камітэту, напрыклад, сёння, калі вы пратэстант у Менску, вот, напрыклад, калі хтосьці захоча адчыніць новую царкву, у яго будзе роўна 0 шансаў атрымаць дзяржаўную рэгістрацыю, атрымаць тэрыторыю для будаўніцтва нейкага будынка, дзе ён можа праводзіць набажэнствы, сустрэчы і гэтак далей. І па факту дзяржава вось за гэтыя таксама 20 трошкі год пакінула асабліва пратэстантаў бяспраўнымі. Тое, што адбылося з католікамі, мы бачылі, з праваслаўнымі, безумоўна, у нас ёсць такая, ну, асобная гісторыя, напэўна, не варта зараз кранаць, но тое, што чалавек адчуваў, безумоўна,
Гэтымі днямі, калі бачыў, як проста чалавек з ЖКХ, нібыта ў 37 годзе, які збіваў там гэты вось прыгожы залаты звон, даставаў радасна крыж і выносіў абразы з нейкай праваслаўнай царквы, так жа радасна, выкарыстоўваючы гэту агромадную балгарку, спіліваў дзверы ў царкве «Новае жыццё». Канфлікт цягнецца ўжо амаль 16 гадоў. Нам вядома, што з 2005 года дзяржава ўжо мела планы аджаць гэты будынак у даволі вялікай пратэстанцкай супольнасці, якая налічвае каля 1000 членаў. Таму мне здаецца, калі ты казаў ужо пра ўражанне, што у тым ліку пратэстанцкую, верагодна, каталіцкую царкву чакаюць бліжэйшымі днямі вельмі сур'ёзнае разважанне і пераасэнсаванне ў святле вучэння Святога Пісання, асноўных дактрын, якія мы прызнаем, і таксама сітуацыя, якая склалася, і як мы это рэагуем. Вынікі могуць быць альбо вельмі сумнымі, калі царква прамаўчыць, не адрэагуе, салідарна не выкажацца і скажа, што нам аўтарытэт Святога Пісання нічога не значыць, нам галоўнае захаваць проста ўласны спакой, каб нас не хай кранаюць там вось гэтых, напрыклад, «Новае жыццё» і яшчэ якія супольнасці. Альбо ўсё-такі зможа салідарызавацца и зробить некий такой супольный стейтмент. Мне кажется, что здесь важно сказать, вы говорите только о церкви, а вообще все, что сейчас происходит в стране, и все, что делают силовики, оно работает именно по такому принципу, как вы сказали. У людей просыпается вот эта громадянская активность, громадянская некая самосвядомость, якой ранее не было. И прычынаецца яна, конечно, дзякуючы вось менавіта гэтым жорсткім дзеянням, дзякуючы, это вельмі цынічна, конечно, дзякаваць таму, што робяць, але яно так і працуе. Людзі просто прачынаюцца, і гэта не толькі пра царкву, гэта увогуле пра ўсё наша грамадства. Едзем далей. Пакуль рэжым займаецца зачысткай інфармацыйнага поля і поля грамадзянскай супольнасці, зачысткай вуліц пры такім надвор'і, чым ён павінен займацца, ён якраз не займаецца. І глядзіш на гэтае ўсё, на разнастайныя цікавыя кадры, фотаздымкі, якія прыходзяць з усіх канцоў краіны, увогуле паведамленні пра, в прынцыпе, калапс камунальнай сістэмы, які фактычна адбываецца то тут, то там па ўсёй краіне. І ты пачынаеш разумець, што вось яна, тая карцінка, якой народ пужалі разнастайныя дзяржаўныя прапагандысты. Вось яно, Беларусь failed state. Фактычна, які можа выконваць выключна рэпрэсіўныя функцыі. І больш ні на што гэтая сістэма, аказваецца, не здольная. Што сістэма адукацыі займаецца цяпер толькі праверкай і падтрыманнем градуса ебацькінга ў краіне сярод сваіх навучэнцаў. Камунальная сістэма ебацкая па ўсіх фронтах і проста вось займаецца там зрэзваннем стужачак, здыманнем сцягоў, спілаваннем дрэваў са сцягамі і гэтак далей. Пра тое, чым займаюцца гэтак званыя праваахоўныя органы, мы ўжо размаўлялі палову праграмы, з гэтымі і так все зразумела. І вось мы фактычна прыходзім да таго, што тая самая карцінка failed state, неўдалай дзяржавы, якой так пужалі разнастайныя прапагандысты з усіх экранаў, маўляў, калі б Беларусь пайшла па шляху дэмакратычных рэформаў, вось што б з намі здарылася, то вось яно ўжо і здарылася. Засталося толькі дачакацца, калі фінансаванне буйных дзяржаўных прадпрыемстваў прыкруціцца і людзей помер упусціць. І вось тады будзе проста цудоўнае завяршэнне гэтай карціначкі. Ну, это называется, Дмитрий, маски сорваны. Да, и сейчас не надо прикрывать свое истинное предназначение и свое лицо. То есть вот именно вот сейчас они находятся в своей тарелке. Это то, о чем я говорил в начале программы. То есть вот поиск врагов, вот, состояние, когда нужно с кем-то бороться. Ну вот это сущность этой системы. Да, может быть, где-то разрушать больше, чем созидать. Хотя могу сказать, что если завтра там будет направленность другая придана, ну, они опять оденут эту маску,
да, демократических каких-то там обещаний, преобразований, свобод, там, либерализации, и переобуются, и опять могут казаться какими-то белыми и пушистыми, да, но сущность, истинная сущность, мы видим, истинную сущность мы видим сейчас. Вот это то, что всегда об этом последние 20 лет говорили демократические политики, это то, о чем всегда писали свободные средства массовой информации, это то, что не хотел видеть в большинстве своем белорусский народ. Я узгадываю, як я у студзені ці ў лютым, у студзені мы паехалі рабіць сюжэт пра тое, што ў школе дзеці 2 тыдні, так, это быў студзень, дзеці 2 тыдні не ходзяць у школу пасля вакацыяў, таму што там просто холодна, там настолькі холодна, што нават калі яны сядзяць на уроках у куртках і, як вось мне адна маці сказала, у 2 кофтах цёплых, то яны просто замярзаюць. І людзі вымушаны просто неяк арганізоўвацца, каб дзяцей пакідаць дома. Пры гэтым гэта маленькая там аграгарадок, і там усё топіцца ад кацельнай, і калі холодна ў школе, холодна ў садку і холодна ў іх кватэрах, і ў іх там такая чорная цвіль полезла. І я задала пытанне, колькі гадоў гэтай праблеме? Яны кажуць, ну, вот где-то 2. Я кажу, а чаму вы 2 гады нічога не рабілі? Ну, мы надеялись, і там выйшлі з вёскі, там было чалавек 40 выйшла, гэта, ну, вельмі так уражвае, таму што ты сам ведаеш, як гэта зрабіць нейкую сацыялку, абы аднаго хоць каго-нибудь знайсці гатовага размаўляць на камеру. А тут яны выйшлі на вуліцу, яны ўсім не гатовы казаць у мікрафон, распавядаць. І я кажу, так а чаму 2 гады праблема, там у іх новая кацельная пабудавана, 2 гады, чаму вы нічога не робіце, вы нікуды не пішце? Ну, они кажут, ну, уже наболело, в стране уже такой вот дурдом, уже тут понятно, что надо что-то делать. Ну, вот такой ответ. И я думаю, что эта история, я тебе у тым ліку отказала на твое пытанне. Я лічу, что ну, у людей накипело, а гэтая штука, когда у тебя выключают там отопление, так подается, что банально на фоне всех этих высоких разговоров там о протестах, о смене власти. Но когда у тебя нет горячей воды, у тебя дома там маленькие дети, когда тебе просто зимой холодно, ты замерзаешь, когда ты не можешь пустить своего ребенка в школу, потому что там просто холодина, то, мне кажется, это добавляет ненависти к властям. Так пакрысе мы дайшлі да фінальнай тэмы на сёння. Ціск на малы і сярэдні бізнес. Вось гэтыя змены ў заканадаўства ў дачыненні да індывідуальных прадпрымальнікаў, гэтае падвышэнне падаткаў для іх. Адразу хочацца запытаць у Анатоля. Тут все проста. Наколькі гэта сапраўды ударыць па індывідуальных прадпрымальніках, наколькі гэта сапраўды будзе спрыяць закрыццю іх бізнесаў і агулам ці здольна гэта будзе ўзрушыць гэтых людзей яшчэ больш, вывесці іх на вуліцы і нейкім чынам мабілізаваць. Якіх наступстваў ад гэтага мы будзем чакаць? Ну, начнем с того, что это эмоциональное решение относительно того, что я вам дал невысокие налоги, либерализационные декреты. Меня говорили чиновники, что нужно развивать предпринимательство, хотя я был не согласен, возможно. Ну, как вы мне отплатили? Как вы мне отплатили? Так вот, что вы меня не поддержали. И вот, понимаете, это вот эмоции, они перекинулись в то, что он эмоционально начал говорить со своими чиновниками, и некоторые из управления начали писать предложения, которые мы видели относительно письма Комитета госконтроля, где он предлагает увеличить в 2-3 раза налоги. Конечно, налоги можно увеличить. Конечно, можно уголовную ответственность за неуплату налогов. Можно сделать все, что угодно. Но нужно же понимать, что это люди и это система. И она... На секундочку. Я хотел спытаться, это же не просто 5 человек. Это 275 тысяч индивидуальных предпринимателей? Ну да, это 269 501 индивидуальный предприниматель.
И на минуточку сегодня 2,3% поступлений в регионах – это вот именно от индивидуальных предпринимателей. И, конечно, можно повысить им налоги. Ну, вы понимаете, ну вот ты один раз повысил налоги, может быть, один раз ты их собрал, но дальше все. Дальше человек закроется, ну фигурально или прямо, уже не важно, и уйдет в тень, и ты его уже никогда не найдешь. То есть в свое время индивидуальные предприниматели вышли из тени благодаря единому налогу. Это такой был своеобразный патент, когда упрощена была бухгалтерская деятельность, там отчетная, да, но ты платил повышенный налог. Так в свое время введение единого налога, там, 2005 года, да, позволило вывести десятки тысяч индивидуальных предпринимателей из тени. И сегодня налоговый инспектор сидит у себя в кабинете и в компьютере видит всех индивидуальных предпринимателей, которые занимаются своим делом. Вот такого рода письма, которые мы видели в госконтроле, приведут к тому, что налоговый инспектор завтра не увидит в компьютере этих налогоплательщиков. Он их будет бегать за ними по улицам, но он так и не сможет их словить, потому что нету такого количества контролеров и таких количества рейдовых отделов. И, естественно, будет развиваться теневая экономика в очень ускоренных темпах. И, естественно, это будет рост протестных настроений. Более того скажу, да, повысили вы налоги, да, нужно же исполнять собираемость этих налогов. А если человек не платит, значит, нужно идти его контролировать. В регионах сегодня очень плачевная ситуация, и мы об этом все знаем. Абсолютно. И предугадать, что будет, если придет контролер на рынок или торговый центр, в коллектив предпринимательский, да, и попробуют забрать, да, что-то у него. Что думаете, люди будут молчать? Ну, конечно же, они молчать не будут. И, конечно же, это может стать той искрой, которая перекинется куда-то в другое место. Я вообще не понимаю, зачем власть делает подобные шаги. Индивидуальные предприниматели – это вообще часть той экономической системы, которая построена нынешними властями. Мы ж никуда не уехали, мы платим налоги, мы платим социальные платежи. Ну, если вы считаете, что этого мало и недостаточно, ну, разговаривайте с нами, ведите диалоговые площадки. Мы же часть вас. Вы таким образом, если начинаете перегибать палку, вы же стреляете себе в ногу. Поэтому это эмоциональное решение, и, естественно, оно не сыграет на пользу даже нынешней системе политического устройства, да, во главе которого стоят всем известные люди. Напротив, оно усугубит еще больше их положение. Потому что на их месте я бы сегодня довольствовался бы тем, что есть, и молил Бога, чтобы там было все спокойно, и люди просто бы не возмущались. А такими письмами они делают все, чтобы народ возмущался дальше. А как надо будет на это реагировать? Опять возвращаемся к тому, что я говорил. Да? Опять надо будет подавлять, опять надо будет садить, опять нужно будет репрессировать. И вот этот маховик раскручивать дальше. Но понятно, что этот маховик, раскручивая постоянно, ты не можешь рассчитывать на то, что у тебя будет страна спокойно развиваться и жить. Их-то цель, наоборот, привести в спокойное состояние. А этими письмами не приведешь в спокойное состояние. Вот. И еще хочу сказать, заметьте, они в этом письме не огульно индивидуальных предпринимателей хотят подвести под такие инновации. Они говорят о консалтинговых там услугах, еще там о ком-то. То есть, зная эту власть, я могу предположить, что они сделают своего рода эксперимент. И поднимут, допустим, налоги для индивидуальных предпринимателей дифференцированно. То есть для одной группы поднимут, для второй, а для третьей оставят прежней, чтобы не дать возможность сконцентрировать сгусток вот этот протестный. Ну, естественно, там, где тонко, там и рвется. Я предполагаю, что вот перспектива этой ИП розничной торговли в этом плане здесь они могут встретить наибольшее сопротивление, и мне кажется, здесь они
по этому сопротивлению не пойдут по пути наибольшего сопротивления. А вот там, где наименьшие предприниматели представлены, их позиции в рамках защиты их прав и интересов, там, мне кажется, они попытаются откусить пирога побольше. Ну вот это мое мнение. Я хочу рассказать историю. Я сейчас слушаю Анатолия. 3 дня назад я ехала в Минске с таксисткой, женщина. Она работает на 2 города, растит 1 дочь. И у нее ИП, и она сказала, очень так хотела со мной пообщаться. Вот видно, что человеку болит эта тема. И она сказала, что я просто закрою ИП, и я буду уезжать из страны, потому что работать в такси без ИП, там какие-то нюансы, я вот не знаю, как там, ну, я так понимаю, что не очень возможно, потому что ты, наверное, не будешь получать заказов, не знаю, как там все организовано, но она говорит, я работала на 2 города, и я много лет занимаюсь вот этой работой, ращу 1 дочку, а сейчас я поняла, что я больше не могу здесь, и у меня вариант, либо я уезжаю в Россию, тоже там как-то обустраиваюсь в такси, либо я хочу отучиться и уйти в дальнобойщики. Но человек настроен, вот вы говорите о том, что уйдут в подполье, это, конечно, тоже, но вот еще такой момент, что у нас повысится уровень иммиграции благодаря этому всему. Вось на гэтым моманце, паважанае спадарства, мы скончым нашу сённяшнюю праграму ды падзякуем нашым цудоўным гасцям. І вось, ведаеце, хоць акупацыйны рэжым ужо ваўсю паказвае, наколькі яму напляваць на беларусаў і іх будучыню, усім гэтым гоблінам і тролям хочацца нагадаць, што за ўсе свае дзеянні рана ці позна даводзіцца адказваць. І вечна набіваць сваё кнюха ў цёпленькіх службовых панельках коштам гора мільёнаў людзей яшчэ ні ў каго ў гісторыі не атрымлівалася. І не атрымаецца. Бо на кожнае закручванне гаек беларусы знойдуць такі адказ, ад якога сістэме зробіцца толькі горш. Так што беражыце сябе, захоўвайце бадзёрасць духа. З вами быў Зміцер Міцкевіч, вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. Добрага вам вечару і добрых выходных.